Добрый день, шановные сябры, добрый день, шановное господарство. 5 падзеяў ад Вячеслава Сіўчыка і я, Вячеслав Сіўчык. Будем казаць пра тыдзень 16 по 22 сакавіка. Я прапаную наступныя 5 падзеяў. Першае, 20 сакавіка, 20 гадоў плошчы Касця Каліновскага. Другое, 19 сакавіка, інфармацыя пра памілаванне ў выніку перамоў з прадстаўнікамі прэзідэнта США 250 беларускіх палітвязняў. Третье, 20 сакавіка, паведамленне СМИ про ракетный удар Ирана по острову Диего Гарсия. 22 сакавіка, День памяти Касця Каліновскага. И 22 сакавіка, 83-я гадавіна спалення вёскі Хатынь. И пятое, даты асобаў беларускай гісторыі. Вяртаемся до першай падзеі. Сапраўды, уже 20 гадоў тому назад, 20 сакавіка 2006 года были поставлены первые наметы. Так в белорусскую историю вошла такая падзея, як плошча Кастуся Каліновскага. Ну, калі больш дакладна, то абарона плошчы Касця Каліновскага. Але сёлета 20 сакавіка вы не знойдзеце ніякіх згадак незалежнай прэсе пра гэту гістарычную падзею. І наогул, ад пачатку спецслужбы Лукашэнкі і Масквы вельмі добра сказілі все тое, што адбывалася в Менску 20 гадоў тому назад на вельмі невеликой площади в центре столицы. Хотел бы нагадать, что розные падзеі пасля выбарчых фарсаў, а это был уже в 2006 году, третий выбарчы фарс, были заўсёды. Але абсолютно бесподставно называть брутальный разгон в 2010 году, 19 снежня 2010 года плошчай. Это был просто брутальный разгон митинга. Плошча, як і Майдан, гэта тое дзеянне, якія былі здзейснены людзьмі якраз з 20 сакавіка по 24 сакавіка 2006 года. Калі намётавае местечко, а формат намётавага местечка вядомы в свеце, такие намётавыя местечки нарабіліся в розных краінах, в розныя часы. Дарэчы, в Беларусі былі намётавыя местечки падчас барацьбы з камуністамі, правда, не такія великія, як плошча Касця Каліновскага. І гэты толькі формат можа дазволіць самім людзям паступова націснуць на ўлады в таких краінах, як Беларусь, при лукашэнкаўскай диктатуре до 2020 года. Як вы заўважылі, пасля 2006 года аніякіх плошчаў, майданов в Беларуси не было. Одна из причин менавіта в тым, што змененыя былі наративы, скажена была гісторыя самой плошчы Касця Каліновскага. Ну і сёлета зноўку 19 сакавіка, калі был звычайны мітинг пасля выбарчага фарса, гэта назвалі плошчай. Але рэчаіснасць была іншая. Был нацыянальны чын, які немагчыма было замаўчаць. Былі тысячы абаронцаў плошчы Касця Каліновскага. На вялікі жаль, арыштавана было каля 1000 чалавек за дні пратэстам. І мы памятаем тыя падзеі. Як заўсёды, 20-го я прывітаў удзельнікаў абароны плошчы Касця Каліновскага, бо самое головное, что это была падзея, якая была выкликана не Заходом, не Сходом, а белорусскими интересами. И тому такие падзеі яшчэ адбудуцца в истории Беларуси. Незалежно от того, что пишет сегодня и лукашэнкаўская, и незалежная заходняя пресса. Свой до своего по своем. Шановные сябры, калі ласка, падтрымайце
YouTube канал Вячеслава Сивчика, мой YouTube канал. Калі ласка, распаўсюджвайце інфармацыю аб тым, што такі YouTube канал ёсць. Глядзіце, каментуйце. І, может быть, самое галоўнае на сёння, калі хто можа, акажыце фінансавую дапамогу па першай спасылцы пад гэтым відео. Свой да свайго па свае. 19 сакавіка прайшла вельмі важная для нас інфармацыя. Былі зноў-такі перамовы прадстаўнікоў прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі Дональда Трампа з Лукашенком і прадстаўнікамі лукашэнкаўскіх спецслужб. Там абмяркоўваліся па інфармацыі з Менска 10 пытанняў. Ну і адно з пытанняў было все-таки пара беларускіх палітвязняў, якіх тысячы сёння за кратамі, з якіх пэўная частка ў афіцыйных спісах. І ў выніках мы уже атрымалі інфармацыю в той же дзень 19 сакавіка аб тым, што, як піша прэса, вызвалена 250 беларускіх палітвязняў. Пасля аказалася, што 15 дэпартавана в Літву, зноў-такі без дакументаў. Там ёсць людзі, якіх ведаюць все. Это і праваабаронцы Валентин Стефанович і Наста Лойка і Іма Фарабкова. В першую чаргу пра іх ідзе размова. Катерина Андреева, я расцэньваю наогул як здзек над всёй Беларусі. Тое, што Катерину дэпартавалі в Літву, а яе муж Ігор Ільяш так і не дачакаўся на свабодзе сваю жонку. Ён застаўся в Беларусі толькі дзеля того, каб сустрэць свою жонку. Его кинули за краты, и он застался за кратами. Ёсць таксама спіс 230 чалавек, якія мусілі быць вызвалены в Беларусі. Што з імі будзе до конца, не зразумела, тому што спачатку наогул пайшла інфармацыя, што іх толькі вызваляюць. Пасля пашла інфармацыя аб тым, што Лукашенко дал загад спецслужбам всех их трымаць на персональным уліку. Гэты персональны улік может быць і блізкі до того, што сёння есть в Беларусі надзор, а может быць і горшы, мы гэта не ведаем. Але во всялякім разе, сапраўды, я рады, што людзі ці вышлі на свабоду, правда, праз дэпартацыю, альбо хотя бы будут иметь адносную свободу в Беларуси. И натурально это великое свято для сем'яў, потому что покуль палітвязні за кратами, то вельмі великий тяжар кладется на кожного з его близких и родных. На жаль, параллельно перамоваў Америки з лукашэнкаўскім режимом мы не ведаем, что придется заплатить белорусскому народу в вынику этих перамоваў. Есть только вскосныя сведчанні, яны даются только Лукашенко, між іншым. Гэта и про его спробы продажи одного рудника Нежинского под Любанью по колейных угнаениях. Я не хочу тут займаться домыслами, а лишь в принципе по геологии зразумела, про якія карысныя выкапні таксама можа ісці размова. Ёсць некалькі перспектыўных кірункаў. І, натуральна, не до конца зразумела, чым яшчэ заплоціць за гэта беларускі народ, потому что такія перамовы, акрамя вызвалення канкрэтных палітвязняў, яны суправаждаюцца дэманстратыўнымі затрыманнямі, арыштамі і збіццю іншых беларусаў, в тым ліку і знакавых асобаў. Вот якраз напередодні візіта американского Менск я на працягу двух апошніх мітынгаў выступал супраць знішэння беларускай музыкі. Так я ацэніў 3 гады турмы, незаконны прысуд супраць вядомага беларускага музыкі, лідера палаца Олега Хоменкі. Так и протестовал супраць того, что знішаецца беларускае слово, беларуская мова, беларуская книга. Это справа, штучная справа, паміж іншым, кнігавыдаўцоў, где таксама на криминалку переведено минимум 4 человека, 3 з якіх называются в прессе
Это Богданович, Санько и Евдоха. Натуральна, будет працягвацца гэтыя рэпрэсіі, яны штодзённыя, і на вялікі жаль, вось гэтыя перамовы і тое, што дыаспора в асноўным занята тым, што яна каментуе нешта, абсалютна не ўплываючы на гэтыя падзеі, показвае, што адбываецца легітымізацыя лукашэнкаўскага тэрора супраць беларускага народа. Гэта адчуваюць і самі амерыканцы. Я вельмі вітаю інтэрв'ю, якое зрабіў пасля гэтых перамоваў Кол. Ён сказал, што это адбываецца. 10 чалавек выпусцілі, 10 пасадзілі. На вялікі жаль, пасадзілі значна больш, чым 10 чалавек. Пра 10 чалавек Беларусі даўным-даўно размовы не ідзе. Такіх лічбаў па палітвязняў там ніхто не ведае. Саджаюць тысячы. Частку гэтых людзей мы можем знайсці в списах, потому что и формуются списы так само с уплывом спецслужб лукашенковского и московского режима. Жахливая ситуация. И на фоне этого вот перепалка дзеячоў, якія апынуліся за кордоном и лічаць, что яны нейкую отыгрываюць ролю, наконт кто якую отыгрывае в процессе перамоў амерыканцаў з Лукашэнкаў, з беларускіх дзеячоў ролю, яна дастаткова глупа. Потому что абсолютно ніводзін прадстаўнік беларускай дыаспоры не маюць ніякага ўплыва на гэтыя перамовы. Тыя людзі, якія абвесцілі себя лідарамі на захадзе, яны могуць ведаць і то часткова толькі пра некаторыя аспекты того, аб чым рэальна размаўляюць амерыканцы з пачварай Лукашэнкам в Менску. На гэтым кропка. Тому мне вельмі смешно было читать Кучинского, который дошел в своей демагогии до того, что наогул, то, что в сусветной повестке тема палітвязняў, то это заслуга менавіта Светланы Тихановской. Адмаўляць гэта нельга. Я параіў бы шановному Кучинскому поставить сказ гэты гады с 1996 до 2020 и так само покинуть эту фразу с Тихановской на месте, потому что нагадал бы, что заўсёды, пачынаючы с 1996 года, з'яўлення першых палітвязняў при лукашэнкаўском режиме, заўсёды пытанне беларускіх палітвязняў было в сусветной повестке дня. И нават Тихановская за 5 годов еще ничего зрабіць не смогла. Бо это было зроблено давным-давно. Тому я хотел бы все-таки, чтобы этот информационный шум закончился, бо ситуация абсолютно трагичная и вельми кепска, что уже 6 годов мы не можем спынить не только, что весь час возникают новые палітвязні, але абсолютно не можем спынить катаванні, про якія вельмі мало говорять про іншыя аспекты, нелюдскія умовы атрымання, бо толькі галоснасцю аб тым, што адбываецца па палітычных рэпрэсій, можна прымусіць вот этот ГБшны режим Александра Лукашэнкі хоць мінімальна адступіць. Пакуль яны не адступаюць. Пакуль кожны дзень яны хапаюць беларусаў, катуюць беларусаў, і гэта абсолютно страшно. Але ж я все равно вельмі рады, што хаця бы пэўная колькасць людзей, магчыма 250 чалавек, вырваліся з жахлівых лукашэнкаўскіх турмах. Свой да свайго па свае. Шановныя беларусы Варшавы, 25 сакавіка, Дзень волі, самае вялікае нацыянальнае свято ў беларусаў. Сёлета в Варшаве в суботу, 28 сакавіка, вулічныя акцыі пачнецца о 16 гадзіне на пляцы Трох Крыжоў. Запрашаю. Сёлетні Дзень волі. Субота, 28 сакавіка, 16 гадзінаў, пляц Трох Крыжоў. 20 сакавіка по сусветных СМИ пошла информация о том, что 2 ракеты с Ирана долетели до базы в Индийском океане. Есть остров Диего Гарсия,
І ось там якраз і був нанесений такий ракетний удар. Коли гэта правда, то это абсолютно меняет всю раскладку по войне, якая пачалась паміж Ізраїлем, США і Іраном. Вось, сама война працягваюцца удары пры гэтым, нягледзячы на заявы і Ізраіля, і кіраўніцтва США аб тым, што Ірану нанесены магутнейшы удар. Иран все равно протягивает обстрел державы Израиль, наносит удары и по іншых краінах, причем мусульманских краінах, где есть базы Злученых Штатов Америки. И весь час есть великая погроза расползания этого конфликта, что туды включатся іншыя краіны. Есть непосредная погроза и Украине, потому что мне вельми скептично был спрыняты тое, што Іран можа ударыць по Украине. Гэтыя ракеты на Диего Гарсия остров, яны не трапілі по вайсковых объектах, яны упали недзе побач. Больше того, мы живем в такой час, что стверджать докладно, что это Иран наносил удар, немагчыма. Але ж я разумею, что такое политика и геополитика. И коли сапраўды Иран просто запустит такую ракету на территорию Украины, это будет достаточно мощный удар по Украине. И проблема не в разбурениях, бо натурально, что день на Украину летит шмат беспилотников, ракетов с России, шмат людей гине, мирные люди гинут, так само разбурение. Конечно, там одна-две иранские ракеты великие разбурения зрабіць не змогут. Але свет зараз вельми складаны. И практичное обвешение Ираном войны с Украиной приведет так само до того, что Украина будет отрымливать в свете менавіта меньшую падтрымку. Ну, як наступство, бачите, я был абсолютно здзіўлены, например, коли я шел просто по Варшаве и нечакано для себя побачил акцию вулічную в падтрымку Ирана каля американской амбассады. Там выступали за мир, вот, и так далее и тому подобное. Але чамусьці подумал в першую чергу про Украину, что коли нават в Варшаве есть люди, которые выходят на акции в падтрымку Ирана, что же говорить о краинах третьего света, что же говорить о мусульманских краинах. Свет наогул зараз такі, что он вельми непредказальный. Там параллельно войне в Иране, где все больше и больше гинет людей, вот, параллельно войне, якая пачалася в Ливане, Израиль наносит удары, там пришлась иноземная операция, уже называют за великие лічбы ахвяраў и в Иране, и в Ливане. И гэтыя лічбы будут выкарыстоўваць необольшевистская и московская пропаганда на Заходе. Так вот, натурально працягвалася и жахливая российско-украинская война, там так само працягвалася и паўзучая оккупация Украины. Все больше и больше сведчання, что вот гэты контрнаступ, который был широко разрекламованы апошні месяц тому назад, праз выказывание Зеленского, Сырского, это в основном все-таки пропагандовые деяния. Але ж и российским войскам похвалиться за апошні месяц великими перемогами так само не выпадает. Одиное, что гинуть по-ранейшему украинские громадяне, массово обороняющие свою краину, и война в Иране, и она практично поставила на паузу нават намаганне Дональда Трампа спыніць гэтую войну. Так само в свете отбываются выборы. В Словении были выборы, там практично выборы закончились тем, что основные политические силы атрымалі амаль што аднолькавую колькасць голосов. Будет пытанне, хто сфармуе ўрад, ці лібералы, ці прыхільнікі Дональда Трампа. Вось, цікавыя былі выборы муніципальныя в Франции,
дзе былі перамогі як ультраправых, як піша незалежная прэса, так і левых. Вось, і гэта якраз паказвае, што падчас войнаў все роўна працягваецца палітычнае жыццё, і оно вельмі абцяжаранае тым, што ідуць войны. Ну, четвертая падзея якраз прызначана даце 22 сакавіка. Заўсёды гэтая дата застанецца ў нацыянальным календары беларускай нацыі, потому что 22 сакавіка 1964 года цвёрдым крокам наш самый великий герой Кастусь Каліновскі пайшоў сусветную і беларускую гісторыю, пакінуўшы нам свае запаветы, як пісьмовыя, так і вусны, якія нам яшчэ трэба выканаць. Рух солідарнасці разам заўсёды в этот дзень, калі мы былі в Беларусі, праводзіў две акцыі. Зранку мы ехалі в Хатынь, каб скласці кветкі в гэтым вядомым всему свету мемарыяльным комплексе, пра які і сёння хлусяць практычна ўсе. Так атрымалася, што я як геолог в падпарадкаванні меў кіроўцу, які паходзіў якраз з гэтага раёна, які, на здзіўленне маё, быў ураджэнцам каталіцкай вёскі, бо там якраз дастаткова шмат каталіцкіх вёсак в Лагойскім раёне. Адной з іх і была вёска Хатынь. Калі я быў старшынём секцыі «Мемарыял», в склад гэтай секцыі ўваходзіла пісьменніца Кобіс Філімонова, якая па просьбе камсамола мусіла напісаць кнігу пра Хатынь. І будучы просто шчырым чалавекам, а на гэта не заўсёды могуць паўплываць нават камуністы і камсамольцы, яна просто была абурана той хлуснёй, якая была пра Хатынь. Бо насамрэч там рэальна было все зусім па-іншаму. Там не было ніякіх немцаў, ніводнага немца не было. Там быў паліцэйскі батальён, дзе абсалютная большасць былыя офицеры и солдаты Червоной армии, и колькость коммунистов там была дастаткова великая, былых коммунистов, хотя былых коммунистов не бывает. Там были и националисты, так званый Буковинский курень. Вось, он так само выходил при формировании гэтага полицейского батальона, який формовался как раз в Киеве. А когда был перекинутый в Беларусь, он пополнился еще и россиянами, и мясцовыми, и литовцами, и латышами. Ну, там трагедия Хатыні, она насамрэч была вельмі простая. Партизаны зрабілі вылазку на шашу. Были забиты полицаи, был забит один немец, які был знакомитый, он был олимпийским чемпионом, ведал асабіста Адольф Гитлер. Партизаны пришли в Хатынь, яны не любили эту вёску. Вось. И, в принципе, там обдирали селян, ели, пили. Вот. Раницей пришел полицейский батальон, и партизаны без боя выбегли с этой Хатыни, значит, а за все отказали белорусы. Их спалили и забили. Только некалькі человек выпадкова выжили. Вось. І гэта зусім не так, як расказваюць падчас экскурсіі в мемарыяльным комплексе. Вот это страшный лёс белорусов, калі их забивают за чужую политику, за чужие теракты, за чужие идеи, таксама ёсць в гэтай страшной нашей менавіта трагедии вёскі, беларускай вёскі, былой беларускай вёскі Хатыні. І самае паскуднае, калі все гэтыя Лукашэнкі, Жырынковы і Картымковы спрабуюць штосьці казаць пра Хатынь. Яны бы самі палілі беларускіх селянаў, кожны з іх, яны засведчылі сваім жыццём, і расстрэльвалі бы іх з аўтаматам, бо і сёння яны служаць чужым для беларускай нацыі сілам. У меня был такі эпізод в 2007 годзе. Мы наведывали вёску Хатынь, и там пришло мне телефонование. Один мой коллега уже был затрыманы по криминальной справе, вось, якая рабілася напередодні чергового дня воли. Черговый раз прокуратура взбудила так, что будут массовые беспорядки.
І ось якраз в Хатыні я поспел в 2007 году по телефоне знайсці гэтаму человеку адвоката, ко меня самого праз 2 дні по этой криминальной справе закинули в ВЧУ. Это так само не выпадкова. И не выпадкова, что коли нам удавалось оторваться от всех спецслужб Лукашенко, мы все-таки, коли могли, приходили на улицу Калиновского до помника нашего великого национального героя. А в 2007 году я был вельми здивлений. Чому? Тому что так, пробачте, в 2008 году это было. Тому что не было ніяких вінков от урадовых там делегаций, ничего не было. Наши вот кветки, наш венок были одни на годовину хатынской трагедии. И тому уже, когда я был в изоляторе часового утримания, там обовязково радио гучить, уже не в день трагедии, а в ближайшую неделю, после нашей акции, погнали там представников Вилканкама и склали кветки. А теперь яны поставили на поток ненависть до белорусов, коли вот эта чужая белорусов, лукашенковская влада, згадывает про нашу хатынскую трагедию. Рух солидарности разом поставил памятный знак по всех ахвярах нашей нации подчас Другой Сусветной войны. И символом этого является вёска, якая ближайшая до Хатыні. Это вёска Великая Губа. Якраз про яе даведался в книгах Кобіс Филимонова, якая опирается на доклады 2 партизанских командиров. Там одразу після того, як была знищена Хатынь, на наступный день партизаны налетели на соседнюю невеликую вёску. Там было всего 10 хат, и полова хат была спалена, а люди расстреляны, потому что это были семьи, так званые полицейские семьи. Тому убивали женщин, убивали детей, никаких полицейантов в вёске не было, хаты были спалены. А на завтра пришли немцы, не так, как в Хатыні, а соправдные немцы, и допалили вёску и забили всех тех жихаров, которых не убили советские партизаны, які были под НКВД. Вот это зверство НКВДшных партизанов выкликало протест нават кіраўнікоў партизанских атрадаў, якія і написали про гэтую трагедию в Москву, протестуючи супраць забойства детей и женщин. Так вот гэтае злачынства засталося в гісторыі. Мы ничего не могли зрабіць, потому что сегодня улада в Беларуси чужая, антибелорусская. А лишь мы поставили на то место, где колись была вёска Великая Губа, крыж святой Ефросіні Полоцкой. Я вельми спадзяюся на тое, что вернется белорусам и сапраўдная гісторыя, что будут мемориальные знаки белорусские, и мемориальный комплекс Хатынь захаваецца, а лишь там будут казаць правду. Бо белорусы ніколі не павінны забываться, что белорусский национальный рух, и он пачынался с правды, с мужицкой правды Кастуся Калиновского. И белорусы мусять ведаць, что только правда, только Кастусь Калиновский и может уратаваць нашу нацию, а хлусня забивает. Свой да своего по свое. Шановные белорусы Варшавы, калі кому трэба купіць кветкі ці вельмі прыгожы букет, калі ласка, звяртайцеся в краму кветак. Гэта раён ронда Вітрачны, улица Кабельская, 6. Свой да своего по свое. 16 сакавіка 62 гады з дня нараджэння Михала Анимпадыстова, моего ровесника, моего сучасника, вельмі шматгранного дзеяча беларускай культуры. Вельмі удзячны за все, что ему удалось зрабіць в этом жыцці. И таксама удзячны за то, что это сведчанне моцы беларускай нации, потому что, будучи расейцам по этнічнаму паходжанню, зрабіўся сапраўды выбітным дзеячом беларускага адраджэння. Был у его на пахаванні, светлая память.
17 века, 104 годы с дня рождения Левона Луцкевича. Это сын Антона Луцкевича, одного со стваральников БНР. Белорусский националист, настаўнік, культурніцкі дзеяч, афіцер, які шмат гадоў правёў в ГУЛАГу, але ж здольны быў вернуцца в свою родную Вільню, заспець час, калі была незалежная Беларусь і калі была усталявана диктатура Александра Лукашенко. Прычыніўся да контактаў з маладзёвымі групоўкамі, якія ўзнікалі в часы перабудовы, і далучыўся да разбудовы шэрагу беларускіх арганізацый в сталіцы Літвы. Светлая памяць. 17 века, 130 гадоў з дня нараджэння Ізі Харыка. Это вядомы паэт, які пісаў на ідыш. Гэта значыць беларуска-яўрэйскі. Апантанны камуніст, але ж талентавіты паэт, які быў расстреляны 29 кастрычніка 1937 года, хотя в еврейской энциклопедии указано, что он помер в лагере поздней. Во всяком разе его знішчылі камуністычнымі рэпрэсіямі, хотя ён спрабаваў служыць якраз гэтым ідэям. 18 века, 132 гады з дня нараджэння Альбіна Стаповіча. Стаповіч выбітнейшы беларускі дзеяч, ён светскі каталіцкі дзеяч, адзін з вядомейшых прадстаўнікоў міжваеннага БХД. В 28 годзе его беларусы абралі в Сенат Польши, што вельмі важна. І памер ён вельмі рана, 40 гадоў толькі пражыў. Але ж паспеў пакінуць дастаткова вялікі свой след і внёсак в беларускае адраджэнне. 18 века, 94 гады з дня нараджэння Эрнста Сабілы, которого я ведаў, вельмі паважаў, абсалютна выбітнейшы дзеяч беларускага адраджэння, які быў за тое, што верыў в Бога. Его спачатку ему далі расстрэл, які в апошні момант заменілі карнымі лагерамі. Але ж гэта не зламала его, он застаўся верным Богу і Беларусі, добраславлял першы з'езд Беларускага народнага фронта, будаваў царкву в Осіповічах, служыў в беларускай мове. На вялікі жаль, нягледзячы на тое, што он пражыў вельмі доўгае жыццё, ён так і не пабачыў, як згіне лукашэнкаўская диктатура. Але ж мы памятаем про его подвиг и упартость. Светлая память. 19 века, 95 гадоў з дня нараджэння Геннадия Киселева. Это знакамітейшы беларускі літаратуразнаўца. Вельмі вялікі его ўклад і в тое, што мы ведаем шмат якія факты про Кастуся Каліновскага, про выбітнейшых беларускіх літаратаў, про Францышку Скарыну. На жаль, шмат якія сённяшнія рухі прапагандыстаў спрабуюць знівеляваць тое, што напрацаваў Геннадзь Кісялёў. Але ж мы памятаем пра яго выбітнейшую беларускую працу. Светлая памяць. 19 века, 105 гадоў з дня нараджэння Язэпа Юхо, якого таксама асабіста добра ведаў. Гэта знакаміты беларускі прафесор права, юрыст, які практычна заснаваў беларускую школу дзяржаўнага права. Чалавек абсалютна беларускіх поглядаў, які пражыў вельмі доўгае жыццё і здольны быў змагацца за Беларусь в самых цяжкіх умовах. Светлая памяць. 19 века, 131 год з дня нараджэння Тамаша Грыба. Адзін з маіх любімых гістарычных персонажаў часу Беларускай Народнай Рэспублікі. Нават его імя
по бацьку, яно выбівалася з акупацыйнай канвы, куды кінулі весь беларускі народ. Тамаш Тамашевич был абсолютно верный Беларуси. Дякуй Богу, не трапіў пад камуністычныя рэпрэсіі. Вось. Апошнія гады свайго жыцця пражыў в Празе, дзе атрымаў адукацыю, дзе дзейнічаў на культурніцкай ніве в асноўным. І памер ад хваробы наперададні другой сусветнай вайны. Вельмі светлы чалавек, засталіся ягоныя вельмі цікавыя, в першую чаргу публіцыстычныя нататкі, светлая памяць. 20 сакавіка, 74 гады з дня нараджэння Алексея Емельянова, якого таксама ведаў. Гэта сябра аргкамітэта БНФ адраджэння. Практычна, калі стваралася арганізацыя, менавіта ён прымаў заявы о стварэнні суполак БНФ. Я асабіста сам прынёс тады в Дом літаратараў адпаведную заяву от беларускай геалагічнай экспедыцыі. Не вельмі он мне падабаўся і знешне, але ж толькі дзякуючы Емельянову я і в прынцыпе вкусіўся гэтую палітычную барацьбу, таму што калі я нёс гэтую заяву, протокол схода, я думал, что его дастаткова отдать, ну и, грубо говоря, от меня отчепиться. А он накіраваў меня в район, вось, і адтуль пачалось маё уже фронтовское жыццё. Скандал был вельмі вялікі, калі ён надрукаваў артыкул, где сознался, что он был сексотом, что абсолютно не дивно, потому что в советский час кто ж еще кадрами мог займаться. А лишь пасля пошла, на мой погляд, абсолютно дикунская реакция, его пошли цкаваць. Вось. І таким чынам іншым сексотам, якія могли сказать про себя правду, перекрыли шлях, и это вельмі кепска, потому что, ведаете, пасля ГБшная диктатура была усталевана уже праз Лукашенко. Сам Емельянов, ён, акрамя всего іншого, стварал по загаду спецслужбу першую партию, это, як не дзіўна, была Национал-демократычная партия Беларуси. Вось. Вельмі моцны был по ім удар, и он так само трагично загинул один, так, вёз, просто там такая жахливая смерть была. Я абсолютно лічу, что необходимо, каб сексоты все-таки вырывались из этой ГБшной системы, и есть только один шлях, каб люди все-таки казали правду про себе. И я лічу, что после этого уже габьё в этом человеке обешкоджено. Памятаем про Алексея Емельянова, памятаем про тыя падзеі в 90-х, пачатку 90-х годов. 20 сакавіка, 110 годов с дня нараджэння Нины Абрамчик. Девочее прозвище Левкович. Абрамчик это по мужу, президенту Белорусской Народной Республики Николе Абрамчику. Это ведомая культурніцкая дзеячка, выдавала дастаткова шмат беларускага патрэбнай літаратуры в часы нямецкай акупацыі і працавала пасля в Парыжы, дзе і пахавана. 20 сакавіка, 137 гадоў з дня нараджэння Часлава Радзевіча. Гэта беларускі тэатральны дзеяч, адраджэнец, які трапіў пад камуністычныя рэпрэсіі в 30-м годзе і загінуў в лагерах ГУЛАГа. Дакладная дата неведомая до гэтага часу, хаця ён был рэабілітаваны в часы хрущевскай адлігі. 21 сакавіка, 130 гадоў з дня нараджэння Мойши Кульбака. Это таксама беларуска-еврейскі паэт, які загінуў 29 кастрычніка 1937 года. 21 сакавіка, 106 гадоў з дня нараджэння Францішка Богушевича. Великая дата для всей белорусской нации. Хотел бы нагадать, что Францишек Богушевич
и удельник повстания Костуся Калиновского. И он был поранен в одном из боев с царскими войсками. И існує наша белорусская легенда, что не говорит, что его расшукивали, был в Вильне до 22 соковика 1964 года. И был на пляце Лукишек, коли повесили Костуся Калиновского. И только после этого уехал в Украину, там ему удалось в Нежине отсидеться, дочекаться амнистии, вернуться в Вильню, стать народным адвокатом и напередодні першої переписи Російської імперії отыграть абсолютно виключну роль по врятуванню білоруської нації. 22 соковика, ось 4 годы з дня народження Валера Щукіна. Вельми добре ведал гэтага выбітнейшего белорусского патриота. Это вельми редкое выключение с агульного правила. Человек, который сапраўды поменялся, бо пришел в Верховный Совет 13 скликання, он абсолютно переконанным коммунистом. Ось, але ж все-таки зразумел, что есть Беларусь, что Беларусь повинна быть незалежной и без Москвы. Вельми великий внесок в уличную борьбу с лукашенковским режимом. И он был абсолютно принциповый. Несколько годов он практически вымушены был жить на вокзале, когда его позбавили прописку, что вельми моцно подорвало его здоровье, что он не отступал. Светлая память. 22 соковика 144 годы з дня народження Едварда Будьки. Это відоміший діяч еміграції, якому удалося позбегнуть коммунистичных репрессий, потому что он здольный был з'ехать. И там уже на диаспоре шмат что поспел зробить для Беларуси. 21 соковика день памяти Павла Расторгуева. Это вельми відомий мовознавца, який так само трапив під сталінські репресії. Чому я згадую його? Тому що це був лепший спеціаліст по білоруських сіверських говорах. Відповідні монографії є за його авторством. Ну і про гэты ареал, де колись панавала білоруська мова, вже зовсім все забылися, що показывая, який жахливий шлях был у белорусской нации в 20 столетии. 21 соковика день памяти Анатолия Сербантовича. Это белорусский поэт, вельми мало прожил, потому что был забитый в Менску на улице. Не до конца ведомые все эти обставины. Цалкам магчыма, что белорусского поэта в 1970 году забили за то, что он говорил белорусской мовой. Никто так и не знайшов забойцу. И есть разные версии того, что отбывалось около кинотеатра «Партизан» в Менску в 70-м году. 21 соковика день памяти Георгия Таразевича. Так само вельми добре ведал гэтага выбітнейшего дзеяча, державного белорусского дзеяча, перед гэтым советского функционера. Вось. А еще он народился в вельми добрых местинах. Это Виленчина, Мядзельский район. Семья была поважанная в вёсцы. Все они сдивились, когда доведались, что Георгий вступил в комсомол, а не только вступил в комсомол, а и зробил вельми серьезную партийную карьеру. Великую роль отыгрывал в часы перебудовы, потому что як старшиня Верховного Совета БССР он трапил и в президиум союзный, и вельми шмат розных доручений Михаила Горбачева выконывал. Выступал в оборону нашего стяга и герба, коли был историчный день принятия державных символов. Не принял лукашенковскую диктатуру, застался не только в оппозиции, а вступил в Белорусскую социал-демократичную партию, в чем проявилась все-таки свою белорусскую принциповость, что вельми добро. Ни одной, между іншим, меня уговорывал
в розныя перыяды, каб я пайшоў у начальнікі. Ну так атрымалася, што я быў вельмі заняты. Светлая памяць. 20 сакавіка, дзень памяці Алеся Бурміса. Пахаваны ў Мінску, таму што памер пасля хваробы. Гэта вядомейшы дзеяч пачатку нашага нацыянальнага адраджэння, стваральнік шэрагу беларускіх структураў. Был схоплены царской охранкой, тому каторжанин, вот, там на каторзе подорвал свое здоровье, тому вельми рано помер. 20 сакавіка, день памяти Владимира Дубоўкі. Таксама выбітнейшы беларускі паэт, які трапіў пад камуністычныя рэпрэсіі. Дзякуй Богу, все-таки змог выжыць у ГУЛАГу. Вось, натуральна, основные творы он написал до того, как за им пришли чекисты. Светлая память. 20 сакавіка, день памяти Кастуся Тарасова. Так само добра ведал гэтага письменника, публициста. Вельмі важную роль отыграли ягоныя книги. На пачатку уже хвалі нацыянальнае адраджэння, якую я удзельнічаў. І падчас менавіта борьбы за Беларусь незалежную и становление незалежной Беларуси и борьбы с лукашенковской диктатурой письменник Константин Тарасов перетворился в письменник Кастуся Тарасова, что вельмі добра. Светлая память. 17 сакавіка, день памяти Альберта Паўловіча. Гэта беларускі паэт, пісьменнік, гумарыст. Ён яшчэ вядомы часоў нашай Нівы. В пачатку БССР его талент таксама расцвёл, але ж пашлі камуністычныя рэпрэсіі, і ў 1932 годзе ён вымушаны быў з'ехаць з Беларусі, ратаваўся в Москве, все равно там трапіў пад камуністычныя рэпрэсіі і памер уже в Курску. И вся его практично вся его творчая спадщина — это то, что было написано до коммунистических репрессий. 16 сакавіка, день памяти Михаила Гурина-Маразовского. Вельмі колоритная и неоднозначная особа. Этот человек был забиты 16 сакавіка 28 года каля любимой им Виленской кавярни, просто на улице. Потому что вельмі прокрутісты лёс у его был. Это был коммунистичный дзеяч, вось, які был так опантаны коммунизмом и Беларусью, что нават его репрессовали в БССР, лишь отправили в Заходнюю Беларусь для того, чтобы он рыхтовал повстание под долучением Заходней Беларуси до БССР. И он рыхтовал. В этот час в Коминтерне поменялись установки. Вот, вырашылі, што паўстання не будзе. Ён з гэтым не пагадзіўся і расколол камуністычную партию Заходняй Беларусі. Вось. Натуральна пачалося паляванне на его с Москвы. Одночасно за ім палявалі польскія спецслужбы, зловілі. И нечакана ён пачаў даваць паказанні і мусіў быць сведкам на працэсе супраць грамады. І вот якраз напярэдадні гэтага працэса его і забілі. Так беларус забіў беларуса. Вось, пры гэтым практычна все вядомыя дзеячы гэтага працэса, который шел супраць грамадоўцамі, были в Советском Союзе пасля расстраляны. Абсолютно слушно Гурин-Маразовский абвінавачваў кіраўніцтва грамады ў тым, што яны служаць за грошы в Москве. Ось. Але супрацы са спецслужбамі нікога да добра не даводзілі, таму вот гэты лёс вельмі актуальны і для сённяшняга пакалення беларусаў. Вельмі шкада, што беларусы не ведаюць пра биографию Михаила Гурина-Маразовского. 16 сакавіка, день памяти Павла Прудникова. Это так само наш белорусский литератор.
Вось, які трапіў пад камуністычныя рэпрэсіі, аж в адрозненне ад іншых, ён все-таки здольны был выжыць в лагеры ГУЛАГа. Вось, і ён паспеў напісаць пра камуністычныя рэпрэсіі, мастацкія творы, которые, я думаю, застануцца. І казаў правду пра жахлівыя камуністычныя рэпрэсіі. Светлая памяць. Ну і 16 сакавіка, дзень памяці Сергея Ханжанкова, таксама наш калега, адзін са стваральнікаў руха салідарнасці «Разам», дысідэнт, стваральнік антикоммунистычнай маладзевай групы, за што адседзеў 10 гадоў в палітычных мардовскіх лагерях, пры гэтым адмовіўся ад УДО. Вельмі не хапает спадара Сергея, потому что ён был вельмі цікавы, шмат што ведаў, бо палітычныя лагеры тады замянялі все універсітэты, якія былі в Савецкім Саюзе. Да, і ведаў многіх дзяржаўных дзеячоў, бо в той час, калі ён сидел, яны таксама сидели в гэтых лагерах. Я кажу про розныя дзяржавы, якія былі тады саюзнымі рэспублікамі. Між іншым, был вельмі прихильником Злучаных Штатов Америки. Сергей Николаевич лічыў, что США несут свободу. И тому мне было вельмі цікаво, в першую чергу, его оценка того, что сегодня отбывается вот в этом складаным глобальном свете. Светлая память.